Кампанія UPG, за якой стаяць беларускі алігарх Мікалай Верабей і сын Лукашэнкі Віктор, прабралася на польскі рынок. Партал «Абазреватель .com пасля дадатковай праверкі апублікаваў уласнае расследаванне. З яго вынікае, што кампанія гаманца Лукашэнкі пазіцыянуе сябе на еўрапейскім рынку як украінская. Паводле расследавання фінансавы дырэктар кампаніі UPG Інна Яцэнка заняла пасаду старшыні ўправы польскага прадпрыемства Бальтхэм СА заклады хімічныя. А сууладальніца Вікторыя Пятрэнка ўвайшла ў раду дырэктароў. Рэбрэндзінг зроблены, каб абыходзіць санкцыі развязу, робяць высновы журналісты. Падазраюць яны і іншыя парушэнні, у прыватнасці, што Украіна да гэтага часу не ўвяла санкцыі супраць Мікалая Вераб'я, а сам ён мае украінскі пашпарт. Мікалай Верабей лічыцца галоўным нафтавым гаманцом Лукашэнкі, де трапіў пад еўрапейскія санкцыі ў снежні 2020-го. Апроч таго, бізнес-інтарэсы звязваюць яго з кумам Пуціна Віктарам Медведчуком, які застаецца пад украінскімі санкцыямі з лютага 2021 года. Абмяркуем гэтую тэму з дарадцам прадстаўніка кабінету па транзіце ўлады і прэс-сакратаром НАО Арцёмом Бруханам, які ўжо цяпер на сувязі са студыяй. Вітаю вас. Добрый вечер. Ну і вядома ж, цікавіць, як такое сталася магчымым, што Мікалая Вераб'я, што ва ўкраіне ён не патрапіў у санкцыйны спіс і фактычна адбылася такая схема па абыходу санкцыяў. Ну, па-першае, вось гэтая гісторыя з абыходам санкцый, гэта доказ таго, што персанальныя санкцыі ў бягучым выглядзе, яны фактычна абыходзяцца вельмі проста з улікам таго, што шляхам пераафармлення на іншую фіктыўную фірму, фіктыўны юрыдычны адрас і гэтак далей. Таму сувязі паміж украінскай фірмай і Вераб'ём непасрэдна доказ, гэта вельмі цяжкая праца, якая павінна праводзіцца экспертамі і кампетэнтнымі органамі. Таму даказаць, што непасрэдна гэта фірма Вераб'я, гэта патрэбныя доказы, каб яны ўвайшлі ў санкцыйны спіс. Я лічу, што галоўная праблема ў гэтым. Цікава, што Украіна пасля 2020 года працягвала гандляваць з Беларусю, нягледзячы на санкцыі. І цяпер таксама, калі Верабей мае украінскае грамадзянства, чаму так сталася магчымым? Ці ўвогуле ёсць верагоднасць была б яго пазбавіць гэтага, ануляваць ягонае грамадзянства, улічваючы тое, што ён у спісе гаманцоў Лукашэнкі? Па-першае, гэта інфармацыя, як ужо была ў гэтым артыкуле напісана, тое, што патрэбная праверка наконт таго, ці з'яўляецца ён грамадзянінам Украіны. Па-іншае, гэта рашэнне украінскіх дзяржаўных органаў улады наконт яго. І таму, калі гэтая праверка будзе праведзена і будзе знойдзены доказ таго, што ён з'яўляецца непасрэдна грамадзянінам Украіны, мне падаецца, некаторыя санкцыйныя спісы з боку Украіны ён будзе ўнесены і, можа быць, нават і пазбаўлены грамадзянства Украіны. Але накіраваць лісты ва ўкраінскія дзяржорганы, якія таксама займаюцца пытаннямі санкцыйнага ціску, санкцыйных спісаў стварэння. Гэта таксама частка працы прадстаўніцтва па транзіце ўлады. Таму нашы эксперты, эканамічная служба будуць таксама працаваць над гэтым. Але таксама нам патрэбна дапамога журналістаў, якія займаюцца расследаваннем вось такіх гісторый, вось такіх спроб абысці санкцый. Таму толькі ў комплексе гэтая праца можа даць нейкі вынік па ўнясенню ў спісы санкцыйныя. І таксама мы ж разумеем, што вось тая група, той дэпартамент, які быў створаны пры офісе прэзідэнта Украіны Зеленскага, які займаецца непасрэдна і санкцыйнымі спісамі, мы ведаем, што і расійскія алігархі спрабуюць абысці. Таксама яны не, так бы мовіць, не усе здольныя. Вось адзін факт, прынамсі, пераафармлення кампаніі мы бачым ужо з публікацыі абазревателя. І ці будуць нейкія крокі зробленыя ў той жа самай Польшчы, куды прабралася гэтая фірма, ці мае нейкі намер народнае антыкрызіснае ўпраўленне, што плануеце зрабіць?
Да, ну пра гэты кейс, так бы мовіць, нам стала вядома, і зараз рыхтуюцца адпаведныя лісты па першую чаргу у МЗС Польшы, таму як сам Верабеев знаходзіцца у санкцыях у спісе санкцыяў еўрапейскага звязу, і каб не было магчымасці абыходзіць гэтыя санкцыйныя спісы, праводзіцца вось гэтая праца па ўдакладненні магчымасці абыходзіць гэтыя санкцыі. Але таксама мы бачым адно з пытанняў, якое патрэбна абмеркаваць, гэта стварэнне нейкага дэпартаменту ў Еўрапейскім Саюзе, які непасрэдна займаўся бы гэтым абыходам санкцый, так бы мовіць, займаўся другаснымі санкцыямі, інстытуцыяй, інструментам другасных санкцый. У ЗША, напрыклад, гэты інструмент працуе, ёсць непасрэдна дэпартамент, які гэтым займаецца. У Еўрапейскім Саюзе гэтага няма. І таму вось, напрыклад, наша каманда зараз і падрыхтоўвае ліст. Гэта ж не проста ліст, што вось мы ведаем такі артыкул, дзе напісана, што ёсць абыход санкцый вось гэтай кампаніі. Патрэбныя доказы. А вось гэтыя доказы, сабраць, гэта праца. Ці ёсць палітычная воля на стварэнне такой камісіі, на вашу думку, і колькі часу гэта можа заняць, бо сапраўды нават расследаванні журналісцкія, яны патрабуюць праверкі. Так, аб гэтым і размова. Так, палітычнай волі, на дадзены момант з боку Еўрапейскага Саюзу я бы не мог казаць, што ёсць палітычная воля. Разумеюць, што пытанне ёсць, што гэтая праблема ёсць, таму што абыход і расійскімі алігархамі санкцый. Але галоўнае, калі б нават ёсць палітычная воля, гэта дастаткова доўгі час стварэння такога дэпартамента, такой камісіі. Але ў кожнай краіне ёсць свае адпаведныя органы, якія займаюцца кантролем абыхода санкцый. І вось гэтымі органамі таксама мы плануем працаваць, наладзіць нейкую супрацу, каб пазбегнуць вось гэтай сітуацыі, пакуль не створаны, напрыклад, такі дэпартамент. Дзякуй вялікі. Артём Брухан, дарадца прадстаўніка кабінета па транзіце ўлады і прэс-сакратар Народнага антыкрызіснага ўпраўлення